Вы слухаеце падкасты «Свабоды». Гутаркі з Янам. Аўтарскі падкаст Яна Максімюка. Мяне праследавала думка, што у Беларусі не хапае добрай гістарычнай літаратуры. Сёння на выдавецтва так наўпрост працуе 4 чалавекі. Зараз мы выходзім на сярэдні наклад сваіх кніжак 1000 асобнікаў. Шмат каго з тых патэнцыйных чытачоў, якія ўжо прачыталі гэтую кнігу на рускай мове, мы згубілі. Беларускі кніжны рынок існуе, проста ён вельмі кволы. Сённяшні наш госць Андрэй Янушкевіч, гісторык, які захацеў стаць кнігавыдаўцом у Беларусі і да таго выдаўцом кніг на беларускай мове. З ім мы пагаворым пра долю і нядолю беларускага кнігавыдання і кнігадрукавання. І пра тое, як яму ўдаецца не толькі заставацца на плаву, але і пашыраць сваю выдавецкую справу. Андрэй, растлумачце коратка для тых, хто далёкі ад кнігавыдання ў Беларусі, якія асноўныя законы і або правілы рэгулююць гэтую сферу дзейнасці. Ці лёгка ў Беларусі стаць незалежным выдаўцом? Выдавецкую сферу дзейнасці у нас рэгулюе перадусім закон аб выдавецкай справе, які быў прыняты ў 2013 годзе. Дзякуючы у двухкосці гэтаму закону нашы выдаўцы і нават распаўсюднікі кніжак павінны атрымліваць спецыяльныя дасведчанні, спецыяльныя дазволы на вытворчасць кніг і іх распаўсюд. Хоць, як паказвае практыка, вялікіх складанасцяў, каб атрымаць гэтае пасведчанне, няма. Іншая справа, што, канешне, для дзяржаўных структур гэта такая магчымасць, калі яны хочуць паставіць бар'ер і адхіляць запыты выдаўцоў ці кнігараспаўсюднікаў, каб атрымаць такі дазвол. Калі казаць наконт таго, ці складана стаць выдаўцом, гэта як адкрыццё свайго бізнесу. І сёння, каб зарэгістраваць індывідуальнага прадпрымальніка, вялікіх складанасцяў няма. Зараз гэта робіцца даволі лёгка. Іншая праблема для пачатку дзейнасцю гэта имець адпаведныя рэсурсы, навыкі, досвед, веды, каб справа пайшла. Але гэта, як і ў любым бізнесе, цябе будуць сустракаць такія праблемы. Цікава яшчэ дазнацца, ці заснаванне гэтага бізнесу выдавецкага яно патрабавала ад вас нейкіх вялікіх укладанняў на самым пачатку, ці проста вы пачалі з нейкага такога нуля з сямейных сродкаў? Увогуле, да, я пачынаў інвестуючы ўласныя сродкі з самага пачатку. Справа ў тым, што калі браць перад выдавецкую падрыхтоўку кнігі, то калі ў цябе ёсць пэўнае уменне, то гэта не патрабуе вялікіх фінансавых выдаткаў. Стварыць макет кнігі, стварыць вокладку, калі ты валодаеш адмысловымі праграмамі. Асноўныя фінансавыя выдаткі, канешне, кладуцца на друк кнігі. Тут ты уже павінен звяртацца ў друкарні, закупаць паперу, фарбы і гэтак далей. Калі казаць пра тое, ці было ўвогуле цяжка адкрыцца як выдавецтву, то асаблівых праблем не было. Галоўная праблема была, каб дазнацца, як правільна ўсё зрабіць. Але на сённяшні момант сапраўды для адкрыцця індывідуальнага прадпрымальніцтва, для адкрыцця камерцыйнай дзейнасці у Беларусі даволі спрыяльныя умовы. Галоўнае разабрацца, як плаціць падаткі, як камунікаваць, узаемадзейнічаць з тымі ці іншымі органамі, партнёрамі і гэтак далей, і працаваць, в прынцыпе, можна. Андрэй, вы сказалі, што галоўны, кошт, які вкладае выдавец, гэта кошт друку. Ці спрабавалі вы набыць друкарскую машыну нейкую для выдавецтва і друкаваць самі, ці ад самага пачатку вы замаўлялі у прафесійных друкараў дзесьці навонкі друкавання кнігаў? Я лічу, што кожны павінен займацца сваёй справай, і у нас все-таки спецыялізацыя выдавецкай дзейнасці. Бо рабіць друкарню, займацца друкарскімі машынамі, гэта ўжо крышку іншы профіль дзейнасці. Наяўнасць уласнай друкарскай машыны не выратуе сітуацыю для выдавецтва, калі не будуць рыхтавацца добрыя кнігі. Колькі наогул яшчэ вам людзей дапамагае зараз у выдавецкай дзейнасці? Сёння у нас склалася такая сітуацыя, што працуе маленькая, але вельмі добрая каманда. Сёння
сёння на выдавецтва так наўпрост працуе 4 чалавекі. Ну і плюс мы, канешне, актыўна карыстаемся аутсорсингам. Так ці інакш мы далучаем да сваёй працы старонніх карэктараў, рэдактараў, мастакоў. Апошнія вашыя кнігі друкаваліся ў Вільні. Чаму не ў Беларусі? На сённяшні момант у нас две ідэі, якія мы спрабуем рэалізаваць на практыцы. Гэта афармленне кніжак у цвёрдай вокладцы, прытым, каб гэта было зроблена якасна. І другая ідэя – гэта павелічэнне накладаў. Зараз мы выходзім на сярэдні наклад сваіх кніжак 1000 асобнікаў. Імкнучыся выканаць гэтую задачу, якасныя кнігі, агледзеўшыся на прапанову беларускіх друкарань, літоўскіх, расійскіх, мы врэшце спыніліся на літоўскім партнёры. Нам удалося выбудаваць камунікацыю. Нам спадабаўся той падыход да справы, які дэманструюць літоўскія партнёры. Нас задаволіў выбар матэрыялаў для сваіх кніжак, які прапаноўваўся. Вот гэтыя чыннікі, я ўжо не буду згадваць і кошты на прадукцыю, все гэтыя чыннікі адыгралі сваю ролю, каб мы працавалі менавіта з літоўскай друкарняй. Але гэта не значыць, што мы перасталі супрацоўнічаць з беларускімі партнёрамі. Шэраг кніг у нас па-ранейшаму выходзіць тут, у Мінску. Так склаўся лёс, што, застаўшыся без працы, я проста спытаў сам себе, а што я ўмею рабіць? Чым я магу быць карысны? Мяне даволі доўгі час праследавала думка, што у Беларусі не хапае добрай гістарычнай літаратуры, напісанай у жанры нон-фікшн, у сучаснай форме навукова-папулярнай літаратуры. Ёсць монаграфіі, ёсць пэўнага роду такая графаманская літаратура па гісторыі. А вот сур'ёзных кніжак ад навукоўцаў в кніжным рынку яўна бракавала. Я вырашыў закрыць гэтую нішу, і пачаткова працаваў як менавіта выдавецтва гістарычнай літаратуры. Але некалькі гадоў назад час паклікаў дыверсіфікаваць сваю вытворчасць, і зараз мы вельмі актыўна займаемся мастацкай літаратурай. Які профіль вашага выдавецтва? Вы згадалі, што пачыналі ад літаратуры нон-фікшн, ад літаратуры гістарычнай, але зараз кніжкі апошнім часам, якія ў вас выходзяць, гэта мастацкая літаратура. Ну, напрыклад, вельмі густоўна і дыхтоўна выдадзеная кніжка «Мае 90-е» Альгерда Бахарэвіча, як разумею, якраз у Вільні. Вы кінулі выдаваць кніжкі нон-фікшн і перайшлі зусім на мастацкую літаратуру, ці, скажам, у вас нейкія такія розныя лініі існуюць у вашай дзейнасці? Ну, на сённяшні дзень мы развіваем выдавецтва як універсальнае выдавецтва. Позіркам на розныя жанры, на розныя накірункі. Калі гэта сказаць адным сказам, мы імкнемся развіваць беларускую кніжную прастору на ўсіх універсальных напрамках. У мінулым годзе мы ўзяліся за выданне прыгожа ілюстраваных кніг для дзяцей малодшага ўзросту. Таксама нас вельмі цікавіць такі накірунак на кніжным рынку, як кнігі для самаразвіцця. Тое, што зараз вельмі папулярна і на Захадзе, і ў Расіі. Ну, груба кажучы, гэта кнігі на тэму «Як дасягнуць поспеху». Такім прыцэлам на развіццё гэтага накірунку мы выдалі пераклад украінскага аўтара Ростислава Семківа кнігу «Як пісалі класікі». Пра тое, як навучыцца пісаць у сусветна вядомых пісьменнікаў. Аказалася, што за кошт толькі гістарычнай кнігі не пражывеш. Ну і плюс ёсць такая праблема, што рукапісаў нам паступала вельмі мала. Нягледзячы на тое, што мы прапаноўвалі выдаваць кнігі шырокаму колу гісторыкаў, і да гэтых пор прапаноўваем, на жаль, рукапісы, якімі мы валодаем, якія нас зацікавілі, можна палічыць на пальцах. І каб не спыняць дзейнасць, каб развівацца, мы звярнулі ўвагу на мастацкую, на дзіцячую літаратуру, і зараз працуем у гэтай сферы. А скажыце, гэтыя гістарычныя кнігі вы выдавалі толькі па-беларуску, ці толькі па-руску, ці і так, і так? Не, ну тое, што мы выдаем уласным коштам, то, конечно, для нас прыярытэт беларуская мова на беларускай мове. Хаця, конечно, все залежыць ад аўтара і ад таго, на якой мове падрыхтаваны рукапіс. Калі ён падрыхтаваны на рускай мове, а зрабіць пераклад гэта даволі накладная справа, то мы не цураемся такіх рукапісаў. Вот, напрыклад, кніга Андрэя Чарнікевіча пра Беларускую народную рэспубліку у нас выйшла на рускай мове, таму што такім быў арыгінал рукапісу. Вы слухаеце гутарку з Янам, у якой на пытанні Яна Максімюка
То бок мае, адказвае кнігавыдавец Андрэй Янушкевіч, заснавальнік і кіраўнік выдавецтва, якое носіць ягонае імя. Я б хацеў бы, каб вы сказалі пару слоў пра выдаванне перакладаў мастацкай літаратуры замежнай, бо ў вашым выдавецтве выйшлі сярод іншага перакладныя кнігі Томаса Мана, Ісмаіла Кадаре, Кнута Гамсуна, Габріэла Гарсіі Маркеза ці Говарда Лаўкрафта. Як наогул у Беларусі выглядае сітуацыя з захаваннем аўтарскіх правоў замежных пісьменнікаў? Якія з названых выданняў патрабавалі перамоваў наконт дазволу на публікацыю? Ну, калі казаць пра пераклады, то з аўтарскім правам зараз на Беларусі, на маю думку, прынамсі у сферы заканадаўчага афармлення ўсё выглядае даволі цывілізавана. Ужо больш за дзесятак гадоў працуе закон аб аўтарскіх і сумежных правах. І існуюць спецыяльныя заканадаўчыя ухвалы, якія нават дазваляюць караць за піратства, за незаконны выклад электронных кніг і гэтак далей. Вось што датычыцца нашай працы з выкупам правоў, то сёння даволі нескладана атрымаць інфармацыю, хто валодае правамі на тую ці іншую кнігу і выйсці на кантакт. І па вялікім рахунку ні зводнай з кніг, якія мы выпускалі, не было праблем. Схема працы выглядае даволі проста. Нас зацікавіла пэўная кніга, мы знаходзім кантакты, камунікуем праз электронную пошту, праз скайп, дамаўляемся аб коштах гэтых правоў, заключаем дамову, атрымліваем дазвол, працуем над перакладам. Скажем, у дадзеным пытанні мы працуем па тых жа стандартах, што і нашы еўрапейскія калегі. А кажучы канкрэтна, калі, напрыклад, узяць пад увагу кнігу Кнута Гамсуна і Томаса Мана, на іх яшчэ і ўвесь час распаўсюджваецца некае аўтарскае права, ці яны ўжо выдадзеныя настолькі даўно, што, гэтыя аўтарскія правы ўжо не дзейнічаюць, і вы маглі гэта выдаваць без дазволу, без закупу тых правоў? Калі взять менавіта гэтых двух аўтараў, то тут сітуацыя выглядае даволі цікавай, таму што у Норвегіі і Германіі дзейнічае правіла дзеяння аўтарскіх правоў на 70 год пасля смерці аўтара. Але Беларусь падпісала канвенцыю і прыняла уласныя заканадаўчыя акты, згодна з якімі дзейнічае правіла 50 год пасля смерці аўтара. І мы карыстаемся гэтым правам, і таго ж то Томаса Мана мы маем права выдаваць па-беларуску і распаўсюджваць толькі на тэрыторыі Беларусі. Але калі б мы прыехалі з гэтай кнігай ужо на тэрыторыю Польшчы ці на тэрыторыю Германіі, то яе распаўсюд быў бы незаконны, таму што там дзейнічае правіла 70 год. Не сакрэт, што адна з даволі выразных, але не надта станоўчых рысаў сучаснага беларускага кнігавыдання – гэта рэдактарская нехайнасць, а часта і адсутнасць рэдактуры. Як з гэтым у вас? Кажучы канкрэтна, вы надрукуеце кнігу, калі аўтар дасць вам гатовы макет і грошы, не згадваючы пра рэдактуру, ці ўсё ж паставіце свайго рэдактара, каб ён прайшоўся па тэксце, пакуль вы паставіце на гэтую кнігу свой ISBN? Калі да нас прыйдзе аўтар з грашыма, то мы, канешне, скажам яму, што рэдактура – гэта важны, абавязковы і элементарны этап для падрыхтоўкі кнігі. Хаця, разумеецца, у тым, што часта ў беларускай кнізе адсутнічае добрая рэдактарская праца, для гэтага ёсць такое аб'ектыўнае тлумачэнне. Рэдактарская работа даволі дарагая, і яе кошты вельмі абцяжарваюць сабекошт усёй кнігі. Часта яе памеры гэтых коштаў проста непад'ёмныя для выдання. Таму існуе такая спакуса неяк забыцца пра яе, даць кнігу ў аўтарскай рэдакцыі і гэтак далей. Мы кожны рукапіс вывучаем, углядаемся ў яго, і калі мы бачым, што рэдактура проста патрэбная, без яе проста кніжку нельга паказваць чытачу, то мы ніколі такую кнігу не выдадзім. Кажуць, што ў Беларусі ёсць такое меркаванне, я б сказаў бы нават даволі агульнае, што ў Беларусі свайго кніжнага рынку бадай што няма, і што Беларусь надалей застаецца часткай расійскага кніжнага рынку. Перш за ўсё з увагі на моўную сітуацыю краіны. Як і дзе вы распаўсюджваеце свае выданні? І наколькі праблема якраз распаўсюду кніг у Беларусі абмяжоўвае доступ беларускамоўных кніг да чытача? Разумееце, праблема кніжнага рынку ў Беларусі – гэта праблема сістэмная. Ці з'яўляемся мы часткай расійскага
расійскага рынку. Калі паглядзець на фактычны стан рэчаў, то так, мы в этом плане з'яўляемся всего яшчэ одной провинцией для могутной расійскай выдавецкай машины. Але гэта звязано толькі з тым, што наша беларуская кніжная прастора вельмі слабая. І мы не канкурэнтна здольныя у параўнанні з расійскім рынкам. Але як бы не склалася сітуацыя, гэтага не зменіш. У Расіі фінансавыя матэрыяльныя рэсурсы так ці інакш будуць заўсёды большыя, чым у маленькай Беларусі. Тут праблема ў іншым. Самім стаць мацнейшымі. Беларускі кніжны рынок існуе, проста ён вельмі кволы. І трэба зрабіць усё магчымае, а магчымасці для гэтага ёсць, каб ён стаў мацнейшым. Мы проста павінны выдаваць цікавыя кнігі, актуальныя, тыя, якія цікавяць чытачоў, на злабадзённую тэматыку, тое, што у трендах сусветнай літаратуры. Сачыць за гэтым. А з гэтым я бачу вялікая беда. Я вам прыведу такі прыклад. Вот мы недавно выдали книгу нобелевского лауреата Кадзуо Исигура. И, як оказалось, гэта адзіная книга з англійскай літаратуры 21 стагоддзя, выдадзеная па-беларуску. Сёння на двары 2019 год. За 19 год гэта толькі адзіная книга з літаратуры, якая, вядзе рэі ў свеце. Напэўна, разам з амерыканскай яна на першым месцы па папулярнасці, па накладах, па камерцыйным і чытацкім патэнцыяле. Вось, мы такой літаратуры просто не выдаем. І калі мы гэта не зменім, не знойдзем на гэта рэсурсаў і самі не станем мацнейшымі, то тады сапраўды трэба будзе канстатаваць, што сапраўднага беларускага кніжнага рынку у нас тут не існуе. Я толькі магу з вами пагадзіцца. Я калісьці ўвязаўся в такую, ведаеце, фейсбучную дыскусію наконт выдавання замежнай літаратуры. На мяне куча перакладчыкаў, якія займаюцца перакладамі літаратуры з 19 стагоддзя зазлавалі, бо я сказаў, што гэта літаратура пакуль што не патрэбная. Яна ўжо, скажам, даўно прачытаная на рускай мове, і што фактычна трэба сачыць за навінкамі і рабіць нешта такое, што вы робіце. Але вось менавіта ў сувязі з вашым выданнем Исигура я б хацеў бы запытаць. Вы выдавалі гэтую кніжку, яна ж раней, як я разумею, выйшла на рускай мове. Вам тое, што нейкая кніжка раней выйшла на рускай мове, не перашкаджае вашай выдавецкай дзейнасці? Вы разлічваеце на тое, што знойдзеце пакупніка і для беларускага перакладу? З аднаго боку, канешне, перашкаджае, таму што мы разумеем, што шмат каго з тых патэнцыйных чытачоў, якія ўжо прачыталі гэтую кнігу на рускай мове, мы згубілі. Таму мы і робім стаўку на чыннікі якасці. Каб быў добры пераклад, каб кніга паліграфічна была аформлена якасна, каб была цікавая, заўважная вокладка. Для беларускіх людзей гэта важна, і шмат хто купіць вось гэтую кнігу Исигуру, нягледзячы на тое, што яна існуе на рускай мове толькі з дзвюх прычын. Што яна зроблена на роднай мове, і што гэтае выданне не горшае, а можа і лепшае за тое ж рускае. Продажы гэтай кнігі паказваюць, што сапраўды гэта працуе, яна ў нас добра прадаецца. Хаця ўжо даўным-даўно сапраўды выйшла рускае выданне. Маё апошняе пытанне, такое традыцыйнае, што ў бліжэйшых выдавецкіх планах у вас? У ближайших выдавецких планах у нас и працяг Нобелевской серии. Вот зараз мы рыхтуем до выдания книгу португальского классика Жозе Сарамаги. Вот. Это дальнейшее выдание цікавых дзіцячых книг, як белорусских, так и замежных авторов. Раскрою секрет, ближайшим часом повинна выйти классная книжка австрийского письменника Эрвина Мозера. Но, окромя того, у нашем портфеле есть рукописи добрых гістарычных кніг. Вот прыкладам, ближайшим часом мы выдадим книгу про аграрную политику фашистов у Заходней Беларуси. Тема раскрытая на подставе германских архивов, и доведываются просто цікавейшие, вельмі цікавые факты про то, что тут рабілася з 41 по 44 год. Хто написал эту книжку про аграрную политику и на якой мове? На белорусской мове несколько годов назад Светлана Козлова оборонила в Институте истории диссертацию на эту тему. Вот на подставе якой и повстала вот эта монография. Книга довольно великого объема, и самое важное, что на эту тему с германскими архивами до этих пор никто не працавал. Историчная литература користается попытом у наших читачов. Больше того, я скажу, что
існує певної ступені голод на ось таку літературу актуальної, цікавої постановкою тему. На мой погляд, нават можна сказати, що наші історики не задовольняють гэты попыт. Перыяд Другой сусветнай вайны ён увогуле вельмі ўдзячны. Кнігі, так ці інакш звязаныя з гэтай падзеяй, з фашысцкай акупацыяй, з баявымі дзеяннямі заўсёды карыстаюцца вялікай увагай. Таму мы разлічваем на поспех. Дзякуй, Андрэй. Сённяшнім нашым госцем быў беларускі кнігавыдавец Андрэй Янушкевіч, у якога выдавецтве выходзіць як мастацкая літаратура, айчынная і перакладная, так і кнігі на гістарычныя тэмы. З вамі развітваецца Ян Максімюк. Вы слухаеце падкасты «Свабоды». Гутаркі з Янам. Аўтарскі падкаст Яна Максімюка.